Як ми пам'ятаємо, Яніс атрымаў траўму – расцяжэнне цягліцы ў назе. Прыкра тое, што ён атрымаў яе ў цалкам бескантактнай сітуацыі, і ён атрымаў яе ўсяго за 3 матчы да пачатку плэй-оф. Гэтая траўма шмат у чым не толькі змяніла планы Бакс на першы раунд супраць маладой і дзёрзкай Індыяны, але і перадвызначыла ягоны вынік. Вось што не кажыце, а набыццё Ліларда зрабіла Мілуокі толькі горш. Пасля таго, як Дэйм перастаў быць першай зоркай, вакол якой будуецца каманда, ягоны ўплыў на гульню ў атацы рэзка знізіўся. У гэтым годзе ён набірае найменшую колькасць ачкоў за гульню і паказвае найгоршы працэнт рэалізацыі трохачковых за апошнія 9 сезонаў, не ўлічваючы амаль прапушчаны праз траўму сезон 21-22. Нягледзячы на нядрэнныя лічбавыя паказчыкі у плэй-оф, убудавацца ў камандную гульню Мілуокі ён так і не здолеў. Ягоны паказчык карыснасці плюс-мінус у гэтым плэй-оф быў найгоршым ува ўсёй камандзе Бакс – мінус 8,8. І, верагодна, Лілард быў не апошнім чалавекам, які паўплываў на рашэнне аб звальненні галоўнага трэнера Эдрыана Грыфіна ў снежні і замены яго Докам Рыверсам. Для інфармацыі, пад кіраўніцтвам Грыфіна Бакс атрымалі ў гэтым сезоне 30 перамог пры ўсяго 13 паразах. Паказчыкі ж Мілуокі пры Рыверсе 17 перамог і 19 параз. А вось Паскаль Сіакам, наадварот, даволі добра ўбудаваўся ў сістэму Пейсерс пасля пераходу з Таронта ў студзені гэтага года. І ў пацвярджэнне гэтаму зрабіўся ў гэтай серыі плэй-оф лідарам не толькі па ачках, падборах і перахопах, але і па праведзеных на пляцоўцы хвілінах. Усё вышэйсказанае і прывяло да таго, што менавіта як каманда Індыяна выглядала ў гэтай серыі нашмат лепей. Што, напрыклад, прывяло да іхняй перавагі ў асістах за гульню падчас серыі ажно на 8. Таму яны і здолелі атрымаць перамогу ў серыі з лікам 4-2 і выбіць Мілуокі з барацьбы за тытул. На першы погляд, сітуацыя ў гэтым супрацьстаянні вельмі падобная на сітуацыю ў папярэднім. Але ж розніца ёсць. Па-першае, нягледзячы на ўсе пашкоджанні, Джоэл Эмбід з Філадэльфіі здолеў такі часткова ўзнавіцца, а часткова пераступіць праз усе свае немачы дзеля таго, каб працягваць выконваць ролю лідара і весці сваю каманду і ў постсезонні. Нават нягледзячы, напрыклад, на вось такія праблемы са здароўем. So it's amazing that he's like Tim Duncan, you know, and Duncan didn't have that much experience in dominating. А па-другое, ключавых гульцоў Нью-Йорк Нікс нібы накрыла эпідэмія амнезіі. Так Джейлен Брансон нібы забыўся, што ён пакуль не ўваходзіць у топ-10 гульцоў лігі. А Джош Харт нібы забыўся, што ён не робат, які не патрабуе адпачынку. Ну, ці на гэта забыўся галоўны трэнер Нью-Йорка Том Тибода. Джаэл змагаўся як леў. Нават набіраў 50 ачкоў. Але ж праблемы са здароўем не маглі прайсці бясследна. Адсотак рэалізацыі кідкоў у лідара 76-х у параўнанні з рэгулярным сезонам знізіўся амаль на 10 пунктаў.
А апроч маладога Тайрыза Максі, які правёў гэтую серыю вельмі і вельмі моцна, падтрымаць Эмбіда не было каму. Бо ўсяго адзін гулец, апроч гэтых двух, здолеў набіраць двухзначную лічбу ачкоў у сярэднім за гульню. Келі Убрэ малодшы. Асабліва моцна ў плане ўплыву на атаку праваліў гэтую серыю плэй-офф Табаяс Харрыс. Ягоная рэалізацыя ў параўнанні з рэгуляркай упала больш, чым на 8 ачкоў. А вось лідар Нью-Йорка Джейлен Брансон, відаць, вырашыў пасунуць з месца найбольш прагрэсуючага падчас плэй-офф гульца дэнверца Джамала Мюрэя. У 4 матчах гэтай серыі ён набіраў больш за 39 ачкоў. Ды і астатнія ягоныя статыстычныя паказчыкі у параўнанні з рэгулярным сезонам заўважна ўзляцелі. Пераход у Нью-Йорк і роля першай опцыі каманды цалкам зрабіла з Брансона зорку. А ён у адказ вывеў Нікс у паўфінал канферэнцыі, што для іх, дарэчы, здарылася толькі другі раз за апошнія 10 год. І нанёс паразу Філадэльфіі ў серыі з лікам 4-2. Вось такім быў першы раунд плэй-офф NBA 2024 года на ўсходзе. Наперадзе паўфіналы канферэнцый, барацьба ў якіх становіцца яшчэ больш напружанай, а вынік яшчэ больш непрадказальны. За каго вы будзеце заўзець на гэтым этапе плэй-офф? Пішыце ў каментарах. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуска, падпісвайцеся на соцсеткі праекта, глядзіце плэй-офф NBA і хай будзе баскетбол!